Прывітанне сябры, гэта падкаст веткі левай рукі гіцеля, і сёння мы абмяркоўваем фінішную простую еўракубкаў. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Меня зовут Ирина. Ну што, у нас прайшлі матчы 1/4 фінала лігі чэмпіёнаў, і адбылося тое, чаго мы хацелі, але не чакалі, што ўсе 4 фаварыты прайшлі проста па-рознаму, але прайшлі ў фінал 4. Як вам гэта увогуле тое, што не было інтрыг? Мне, напрыклад, спадабалася, тому што я усёй душой за гэтыя 4 клубы. А вам як? Ну, я таксама, у прынцыпе, чакаў, што ўсе гэтыя каманды прайдуць, але дакладна две пары гульняў з гэтых атрымаліся вельмі цікавыя, таму паглядзець было на што і атрымаць задавальненне таксама можна было. Думаю, вось. І нас чакае вельмі цікавы фінал 4, гэта 100%. Так, цікавыя вельмі гульні, насамрэч, і мы ў сваіх прагнозах апынуліся вельмі блізкімі да таго, што выйшла. Давайце глыбей у кожную пару. Ну, давайте пачнем з пары, якая нас зусім не цікавіць. Карацей, калі Роланд Міклер робіць менш за 10 сейваў, я не ведаю, гэты пік можа прайграць і ў чэмпіянаце Венгрыі. Мне вось так падаецца. Я думаю, гэты рэкорд быў 45 галоў у чвэрцьфінале непасрэдна. Ну, гэта проста не ўзровень. І глядзець на тое, як моладзь піка гуляе супраць моладзі Магдебурга на апошніх хвілінах, і трэнеры робяць выгляд, што там штосьці яны яшчэ хочуць сказаць сваёй камандзе, даруць гэтыя тайм-ауты. Ну, гэта было, так, годна жалю. Так, пагаджуся. Але, ў прынцыпе, думаю, што ўсе чакалі, што у піка шансаў амаль няма, і што Магдебург дастаткова ўпэўнена іх пройдзе. В прынцыпе, так і атрымалася. Для піка гэты сезон атрымаўся незразумелы, хутчэй на мінус, чым на плюс, але ў выніку яны ўсё ж такі апынуліся ў 1/4. Думаю, што гэта была для іх задача мінімум дакладна. А Магдебург упэўнена прайшоў. Я думаю, што іх мэта гэта перамога ў фінале 4, і яны альбо топ-2 каманда на сённяшні момант у свеце, таму ўсё заслужана і, ў прынцыпе, дадаць больш няма чаго. Я б яшчэ дадаў, што гэты Магдебург, ён нават не ўключаўся. Ну, то бок, яны даволі пасрэдна гулялі першыя 50 хвілін першай гульні, потым за 10 хвілін зрабілі +7. І ў другой гульні там таксама не тое, каб гэта заслуга Магдебурга, гэта проста настолькі дрэнны пік быў, што проста бяры і рэалізуй. То ўсё памылкі піка, не Магдебург. Магдебург просто вельмі моцная, все роўна так, як чакалі. А як вы думаеце, калі б былі ў піку і Бадо, і Кукіч, ці быў бы вынік іншым? Не, зусім не. Ты просто каманды настолькі рознага ўзроўня на дадзены момант, што ну і да таго ж яны ж у групе гулялі, і там таксама па 40 вынімалі у гэтых матчах. Ну, то бок гэта было без шансаў, і толькі мы пабачылі, што так усё так і ёсць. Вось іншая пара, там дзе Нант з Барселонай, там, дарэчы, я не зразумеў каментары Бьорна Пацана, які сказаў, што -2 гэта ўсё пасля першага матча. Але Нант мне ў першым матчы быў даволі цікавы, яны змагаліся так, як маглі. Бачна, што розны ўзровень, але за першы матч бал 8-9 па 10-бальнай сістэме можна паставіць. А вось у другім матчы ўжо было проста бачна, што не хапае ім просто класс. І тут яшчэ раз скажем пра Барселону, што мы чакалі, што ў іх там год-два на будаўніцтва новай каманды сыдзе. Яны такім экспрэсам праходзяць гэта ўсё. Тут там ёсць і сыграная з гэта першая сямёрка гульцоў, якія старэйшыя, і тыя маладыя, якія ёсць, не раняюць узровень вельмі моцна. Наадварот, нават дадаюць у нейкіх кампанентах. Так, Нант правёў, на мою думку, вось 3 з 4 таймаў вельмі добрыя. І вось толькі апошні тайм ужо ў Барселоне быў слабейшы значна. Магчыма, не хапіла сілаў, магчыма, чагосьці яшчэ. Вось, плюс Нільсон уключыўся вельмі моцна. А так, Нанту за гэтыя гульні
думаю, што можна паставіць пазітыўную адзнаку. Вось у сябе дома, у прынцыпе, падчас гульні ў мяне было адчуванне, калі яны гулялі, што яны маглі забіраць гэтую гульню, таму што яна выглядала такой, якой Нант хацеў яе бачыць ад самага пачатку. Яны кантралявалі тэмп, яны яго збівалі, калі было трэба. У абароне было дастаткова добра, там і ў атацы яны, ў прынцыпе, знаходзілі моманты, і лічу, што калі б першая гульня для Нанта скончылася там трошкі больш пазітыўна, то і ў Барселоне магло неяк інакш гэта ўсё павярнуцца, але Барселона прайшла заслужана. Яны, ў прынцыпе, у гэтай лігі чэмпіёнаў выглядаюць як лепшая каманда. Вось таму паглядзім, вось фінал 4, гэта будзе выпрабаванне дакладна для іх. Паглядзім, што яны пакажуць там. Я персанальна адзначу Аліша Гомеша, таму што ён зноў даказаў свой топ-узровень у гэтых гульнях. І таксама вельмі класна выглядаў Віктор Хальгрэмсон. Ну, там увогуле такая цікавостка, што пара кіперская некалькі гадоў таму гуляла ў Нанце. Так. Хальгрэмсон і Нільсон. І падаецца, што і гэтую пару, калі б перша было не так шмат гадоў, забралі б з задавальненнем куды-небудзь потым. Ну што, давайце да больш роўных пар. І вось у мяне быў спадзеў, што хтосьці павінен з першай чацвёркі не так паступіцца. І так амаль адбылося, але я думаў, што гэта будзе Ольберг, таму што Спортинг быў вельмі добры, і браты Кошта проста выкручаны на максімум. То бок яны пад 20-2 кожны матч закідваюць, але чакаць такога у чвэрцьфінале, у самым, што не на ёсць галоўным супрацьстаянні супраць добрай абароны Ольберга. Гэтага я не чакаў, але яны зрабілі ўсё, што маглі. У першым матчы ім дапамагаў кіпер, а ў другім крышачку не хапіла. Ну так, мы зараз больш паразмаўляем пра Спортинг тады, так, і Ольберг, а потым да Берліна. Давайце. Вось. І калі наконт гульні Спортинга і Ольберга, то так, вось як Ваня і сказаў, у першай гульні брамнік Спортинга дапамог моцна. У гэты момант брамнікі Ольберга правялі слабую гульню. Я б сказаў, што ў моманты, калі ім абарона дапамагала і стварала вельмі складаныя моманты там для братоў Кошты, брамнікі ўсё роўна там пускалі гэтыя галы. Вось. І ў Спортинга быў момант, калі яны выйгравалі, мне падаецца, 5 брамак было, штосьці такое. 5 галоў яны вялі, і заставалася не так шмат часу да канца. І вось калі б яны там утрымалі, то я думаю, што нашмат больш шансаў было. Вось. А так у выніку яны прайгралі канцоўку першай гульні, а вось з нічыею ехаць у Ольберг гэта вельмі складаная задача. І ў прынцыпе вось другую гульню Ольберг, на маю думку, вёў вось увесь час і кантраляваў яе. Было блізка, але пад кантролем. І брамнікі яшчэ ўключыліся. Таму гульня была вельмі цікавая, шмат брамак, тэмп проста шыкоўны, таму назіраць было, думаю, адным задавальненнем для ўсіх заўзятараў. Але, на маю думку, перамагла каманда, якая была мацней. Таму Ольберг у фінале, паглядзім, на каго яны трапяць у паўфінале. Думаю, што калі гэта не будзе Магдебург, то усе шансы на фінал у іх будуць. Перамагла каманда, якая была мацней і ў якой быў Нікалас Ландзін у другім матчы. Я чакала, хто першы з нас пра яго скажа, но калі ўжо да мяне дайшла чарга, то так, зноў свой узровень ён пацвердзіў, і класна, што пасля другога матча галоўны трэнер Ольберга таксама адзначыў, што вось у нас у складзе ўсё ж такі адзін з лепшых брамнікаў у свеце, і шмат у чым з гэтай прычыны мы зараз выйгралі, але павінны былі выйграваць раней, так ён сказаў. Вось. Ну, цікавая вельмі пара. Я думаю, што калі... Ну так, другая па цікавасці пара з усіх вось гэта была. Мы падбіраемся да першай, але тут яшчэ цікава, што на працягу сезона, магчыма, гэта я не памятаю, але чалавек, які закінуў пенальці ў першым матчы, пастор Юл Лассен. Здаецца, увогуле не вельмі ён быў заўважны, а тут такі амаль што ключавы крок зрабіў. Таксама дэталь, якая дадала фарбу ў гэтай пары. Так, ну, дарэчы, да вось бустера Юля
там цікава зусім гісторыя, незразумела, чаму ён не гуляў, таму што ў прынцыпе ўвесь сезон ён правёў як асноўны левы вуглавы, і я б нават сказаў, дзіўна, што ён правёў насамрэч так мала часу на пляцоўкі, таму што ён правёў у прынцыпе ўвесь сезон як асноўны вуглавы, і я б сказаў вуглавы, які гуляў без замен. А вось гэтыя две гульні амаль згуляў Александр Блонц, таму вось цікава, з-за чаго гэта было, траўмы ці штосьці іншае. Увогуле у яго такі сезон ужо не першы, дарэчы, скомканы, калі ён выходзіць і робіць сваё, але шмат часу яму не даюць. Не з-за таго, што ён дрэнны гулец, а просто неяк так атрымліваецца. Але паглядзім, можа у фінале ён штосьці пакажа. Я, дарэчы, хацеў сказаць, што я у фінале 4 буду заўзець за 2 клуба. Дакладней, альбо за першае золата Берліна, таму што яны заслугоўваюць ужо даўным-даўно штосьці такое, альбо за можа нават і не апошняе золата Нікласа Ландзіна. Ну так, я думаю, што вось гэтыя два клубы яны будуць у нейтральных заўзятараў фаварытамі на тое, каб за іх заўзець, таму тут думаю, што шмат людзей пагадзіцца з табой. Ну што, тады давайце да Берліна. Мы ўсе чакалі, што Берлін будзе гуляць як па 50 хвілін кожнага матча, але мы не чакалі, што 20 хвілін будуць нейкім такім страшным сном для каманды Нікалая Кракау. Берлін паказаў сябе як каманда, якая пакутвае на інфантылізм, калі ты робіш усё правільна, калі ўсё атрымліваецца, і потым ты ў якісьці момант просто выключаешся і не можаш зрабіць нічога. І тут просто здымаю капялюш перад Хаві Паскуалем, які за кошт тактыкі, вельмі дзіўнай тактыкі, насамрэч. Вось чаго-чаго, а вось гэтага мы не чакалі, што 4 ў задняй лініі і додзіш, які выконвае ўсё, што хоча. Вось гэтага я не чакаў у першай гульні і пагатоў у другой, таму што паказалі, зразумела, ёсць праблема, трэба вырашыць, што мы будзем рабіць з праблемай, нічога мы не будзем рабіць з праблемай. І на маю думку, суддзю ратавалі Берлін, таму што ў апошняй атацы, дзе яны не далі сямёрак, там можна было даць сямёрак, таму што быў фол на кітку, і гэта апошні паўхвіліны матч. Тут я не ўпэўнены, дарэчы. На маю думку, нельга было там даваць усё ж такі. Але насамрэч там трэба глядзець менавіта ў правілах, што там прапісана, але вось так з гульнявога пункту гледжання я б там дакладна не даў сямёрык, таму вось. А наконт гульняў было вельмі цікава. Берлін выглядаў камандай мацнейшай і лепшай, але вось як Ваня казаў, у іх былі там правалы па 15 хвілін 10. То бок калі яшчэ ў першай гульні зразумела, з чым ён быў звязаны, ён быў якраз звязаны з тым, што Вэшбрам перайшоў там на гульню 7-6, і гэта была такая трохі дзіўная гульня а-ля Лемга, дзе ў 4 ў задняй лініі, і Берлін з гэтым не даў рады, прынцыпе, і было бачна, што абарона магчыма стамілася, ім было складана рэагаваць, і брамнік вось калі пачалі гуляць 7-6, ён не адбіваў і вось не адчуваў гэтыя кіткі, таму як бы Берліну было складана. А ў другой гульні, на маю думку, зусім усё дзіўна атрымалася, таму што Берлін, я лічу, выйшаў падрыхтаваным на вось тое, што было ў канцы першай гульні, і яны правялі шыкоўна 15 хвілін. Магчыма, лепшыя 15 хвілін, якія я бачу ў выкананні Берліна ў прынцыпе ў гэтым сезоне. Яны былі гатовыя да гэтай гульні на 7-6, яны былі добрыя абароне, яны вельмі хутка пераходзілі ў атаку і добра рэалізоўвалі. Всё было добра, потым трошкі супакоілись, але нібы пераломным момантам стаў момант, дзе Лас Андерсон робіць перахоп, лік 17-11 і кідае мяч у пустую брамку. Пры гэтым Гіцель дзесьці ўжо ў цэнтры пляцоўкі знаходзіцца і чакае пас, каб закінуць пустую, але бліжэй. Вось. І Лас Андерсон кідае, не трапляе ў брамку. І пасля гэтага Берлін сыходзіць на перапынак ужо 17-15 хіба? Так. Вось. І то бок
замест 18-11 атрымалі 17-15. А ў другім тайме ўжо больш роўная гульня, і Вэшбрэм зацянуў вось у гэтую трошкі. І Берлін чамусьці перастаў бегчы, не ведаю, з чым гэта звязана. Магчыма, яны проста адчулі, што гульня з рук як бы вывальваецца. Магчыма, проста сілаў не хапіла, каб трымаць такі тэмп, які яны трымалі першыя 15 хвілін. Але было вельмі блізка, і на мою думку добра, што Берлін прайшоў, таму што калі б Вэшбрэм пасля такога сезона прайшоў фінал 4, ой, было б недобра. І рубрика Матіас Гіцель. Нарэшце у падкасці сведкі левай рукі Гіцель. Па-першае, ён вельмі слушна сказаў, што гэтыя два паядынкі былі выдатнай рэкламай гандбола. Абсалютна пагаджуся. Калі вось чалавек увогуле не бачыў ці бачыў што-небудзь там нецікавае, вось пакажы яму гэтыя два матчы, з вялікай доляй верагоднасці ён пачне сачыць. А па-другое, цікавы факт, што гэта першы пенальці для Гіцеля ўвогуле. Не першы? Ён сказаў, што першы. Ну ён у лізе чэмпіёнаў, магчыма, першы, але ён кідаў на чэмпіянаце, клубным чэмпіянаце свету дакладна. Ну вось, і сам забыў пра гэта. Ну, кідае ён так часта, што можна і забыцца. Але гэта для фанаў Берліна гэта была рэклама не гандболу, а акардзіна, напэўна. Але ім трэба эмоцыі. У секції яны ведалі, да чаго рыхтавацца. А там трэба разумець, што на трыбунах людзі ва ўзросце ў асноўным. Я Ну, там быў, я там бачу. там ёсць цэлы сектар пенсіянераў. Яны, дарэчы, там з барабанамі стаяць. Гэта шыкоўна. Ну, там хуткая павінна дзяжурыць, я так разумею, з кардыялагічнай. На ўсіх не хопіць, на ўсіх не хопіць. І тут ёсць яшчэ адно вымярэнне ўсёй гэтай гісторыі. Яго нам падкінуў Расмус Бойсон. І сэнс у чым? ІГФ зрабіла рэформу і сказала, што будзе 24 клубы ў лізе чэмпіёнаў, але не больш за 3 на краіну. І тут у нас ёсць розныя варыянты. Ёсць, напрыклад, варыянт, калі Магдебург становіцца чэмпіёнам. А гэта, ўжо амаль дакладна, там не шмат да гэтага моманту. І што далей? Калі Берлін выйграе лігу чэмпіёнаў, яны будуць у лізе чэмпіёнаў наступнага года. І ёсць варыянт, калі Берлін стане другім, а Фленсбург, напрыклад, стане трэцім, то калі Фленсбург не выйграе лігу Еўропы, то Фленсбург не будзе гуляць у лізе чэмпіёнаў. Будзе гуляць пераможца. Напрыклад, гэта можа быць альбо Кіль, альбо Мільзунген. Вось такія варыянты у нас ёсць. Ёсць яшчэ варыянт, то калі Магдебург выйграе лігу чэмпіёнаў, Магдебург выйграе Бундеслігу, Фленсбург другі у чэмпіянаце. І, напрыклад, Кіль выйграе лігу Еўропы, то Берлін не гуляе ў лізе чэмпіёнаў, што для мяне нонсенс. Вось як. І яшчэ адно вымярэнне, што Кілю не трэба змагацца ў чэмпіянаце, Мільзунгену не трэба змагацца ў чэмпіянаце, таму для Берліна гэта будуць амаль што валковеры. Як вы на гэта глядзіце? Што ўвогуле робяць ІГФ? Яны дэматывуюць Кіль гуляць у Бундеслізе. Так, Кіль матываваны зараз прайграваць. Атрымліваецца так. Но гэта нонсенс. Гэта 3 фактары. Дрэнна прадуманы рэгламент, нейкі, проста іміджавы урон, таму што, гэта атрымліваецца проста, тут згубляецца сэнс. І абсалютна бязглуздая сітуацыя, калі клуб, сапраўды павінен заліваць паядынак, пасля якога за такое могуць быць нейкія санкцыі. Гэта дзіўна. І што павінны рабіць клубы, я не ведаю. Магчыма, гэта нейкі калектыўны зварот, магчыма, яшчэ што-небудзь, але відавочна, што рэгламент трэба пераробліваць. Я ўвогуле сказаў бы, што 3 клубы ад Германіі, калі будзе, напрыклад, 3 клубы ад нейкай іншай краіны, акрамя Францыі, гэта мала. То бок, я, канешне, разумею, што разнастайнасць, усё вось гэта ўсё, але зрабіць, я не ведаю, нейкую кваліфікацыю, дайце Германіі 6 клубаў, і яны будуць выглядаць лепш. Таму што мы хочам ад лігі чэмпіёнаў не разнастайнасці, а канкурэнтназдольнасці. А ІГФ робіць з гэтага нейкі цырк на дроце, таму што у іх атрымалася сітуацыя, якой яны намагаюцца зрабіць склад лігі горшы. І гэта прапісана ў іх у дакументах. Так, сітуацыя
непрыемнае і самае цікавае, што гэта тая сітуацыя, якая вельмі лёгка вымалёўвалася. Таму што было відавочна, што пераможца лігі Еўропы хутчэй за ўсё будзе каманда з Бундеслігі і хутчэй за ўсё гэтая каманда будзе не з топ-2. То бок гэта сітуацыя была вельмі лёгка, яе можна было прадугледзець і задаць пытанне сабе, што ў такім выпадку трэба рабіць і як зрабіць рэгламент так, каб не было з гэтым праблему. Ну, як бы для мяне відавочна. Пераможца лігі чэмпіёнаў павінен удзельнічаць у наступнай лігі чэмпіёнаў. Пераможца лігі Еўропы таксама павінен удзельнічаць. Ну, гэта значыцца, што вы проста даеце. Для вас неважліва, каму вы дадзіце гэты слот, якому чэмпіянату. То бок, калі каманда з Нямецчыны перамагае у фінале лігі чэмпіёнаў, яна атрымае там трэцюю, хай будзе гэтая пуцёўка, ці перамагае ў лізе Еўропы, і это будзе яшчэ чацвёртая, добра, значыць будзе 4 каманды. І ўсё, і то бок это яны самі сабе ўскладнілі жыццё, пры гэтым разумеючы, што пераможца будзе хутчэй за ўсё. Такі вось. Самае цікавае, што мы тут маем. Мы маем абсалютна штучную сітуацыю, таму што няма зафіксаванага пункту, што ад найлепшай лігі 3 каманды. Ну, то бок, калі мы фіксуем, што там 2 лігі найлепшыя маюць па 3 клубы, і далей там пераможца лігі Еўропы гуляе ў лізе чэмпіёнаў, ну то бок пашыраем да 4, так, то ўсё зразумела. А тут мы кажам, што ну кожная ліга мае па аднаму месцу, а потым мы дабярэм колькі заўгодна за кошт нашага любімага механізму вайлдкардаў, замест таго, каб празрыста ўсё рабіць. Ну так, тут як бы няма што дадаць, таму што яны маглі зрабіць гэта супер празрыста, супер зразумела, без гэта embrace закрэслена traditions напісана corruption. Атрымліваецца, у нас Кіль будзе гуляць з Монпелье у паўфінале, Фленсбург будзе гуляць з Мельзунгенам, і ў сувязі з гэтым усім вось мне было насамрэч аднолькава, хто там будзе выйграваць, а цяпер у мяне ў паўфіналах ёсць каманды, за якія я буду заўзець. Так вось для чаго гэта, ну ладно. І заўзець я буду за Монпелье і Фленсбург, таму што калі яны выходзяць у фінал, тады вось проста вера ў чалавецтва яна застаецца. Калі не, ну гэта ўжо штосьці за межамі разумнага. Ну, ўсё так. Але так, як зараз выглядае Кіль, ім у прынцыпе вось гэтая матывацыя, дэматывацыя ад ЕГФ, яна не дапаможа, мне падаецца, таму што у іх іншая задача, і на мою думку это выглядае задача як зліць галоўнага трэнера. Вось. І паставіць кагосьці, хто трэнаваў у Польшчы? Я не ведаю. Магчыма. Ну, таму што тое, як зараз яны выглядаюць, па-іншаму гэта вось раз'ясніць неяк нельга. Таму думаю, што ўсё будзе ў гэтым плане добра для Фленсбурга, для Берліна. Таму будзем спадзявацца, таму што гэта пытанне веры ў чалавецтва. Давайте пару словаў скажам пра Нексы, якога шкада. Яны былі лепш за Кіль, але не трапілі ў фінал 4. І гэта цікава, што калі яны памятаеце гэты сезон, там дзе ў іх было 12 добрых падпісанняў і не было рэзультату, адкаціліся да завадскіх налад і ўсё працуе. Ну так, яны правялі добры сезон, тут няма што дадаць. Ясtrzębski у брамке вельмі добра правёў, Тім Лючин у атацы, таму яны, на мою думку, павінны былі прайсці Кіль гэты, таму што Кіль, як я ўжо казаў, яны проста там пакутваюць апошнія там 1,5 месяцы. Вось. І шкада, што яны не прайшлі. Было б цікава проста паназіраць за імі ў фінале, але як ёсць. Ну што, тады на заканчэнне, можа, нашыя прагнозы, то будзе пераможцам, нашыя шалёныя прагнозы, таму што я буду сэрцам, не галавой. Мая пара — гэта Монпелье, які правальвае сезон у Францыі і ўвогуле можа яшчэ стаць 4 пасля Ліможа. Але у іх кубкавую моц я веру. І хай будзе Берлін. Вельмі хочацца, каб Берлін.
з таго разліку, што яны проста з Магдебургам памяняліся сезонамі. Фактычна Берлін гуляе мінуларочны Магдебург, а Магдебург мінуларочны Берлін. Ну, для мяне вось пераможца лігі Еўропы гэта Фленсбург, таму што, на мою думку, гэта самая стабільная каманда з тых, што ёсць, вось, і з самым хіба такім роўным складам. А вось па лізе чэмпіёнаў складана сказаць, таму што мы яшчэ не ведаем пары паўфіналістаў. Яны будуць аўторак у нас, колькі я памятаю. Вось. Але, ну, я б зрабіў гэмбл і хіба назаву Ольбарг як пераможцу. Ніклас Ландзін і перамога ў лізе чэмпіёнаў. Так, па еўрапейскай лізе, па-першае, 30-31 траўня. Уся ўвага на еўрапейскую лігу. Для мяне гэта таксама Фленсбург. Я не ведаю, ці варта тут тлумачыць. Ну, відавочна, гэта фаварыт. А па лізе чэмпіёнаў гэта 13-14 чэрвеня. І тут чамусьці Барселона. Чамусьці. Ну, я не сэрцам, я сёння логікай. На тым і парашылі. На сёння ў нас усё. Дзякуй і да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння. Да пабачэння.